Бывае такое, што падчас сустрэчы адбываюцца нейкія такія неспадзяваныя рэчы, які ты не можаш там прадбачыць. Помню, была цікавая сітуацыя падчас сустрэчы з мінулым прэзідэнтам Чэхіі Земанам. Ну, мы ведалі, што ён мае такі своеасаблівы падыход тады і да Расіі, там да рэжымаў. Мы чакалі розных неспадзяванак. Вось. Але самае цікавае было, калі ён прыйшоў і на пачатку сустрэчы пачаў куріць. Афіцыйная сустрэча, ён пачаў куріць, але цікава, што пратакол прынёс попелкі на ўсе сталы ўсёй дэлегацыі, і прэзідэнт Чэхіі кажа: «Можа, вы таксама хочаце закуріць?» Ну і тут таксама думаеш, як бы, з аднаго боку, я не курю, з іншого боку, прапануе, можа, як бы трэба падтрымаць кампанію. Ну, у выніку паліў ён адзін, за ўсю сустрэчу выпаліў каля 5 сігарет. Вось. Але размова прайшла добра. Ну і это было в такім трошку дыму, але мы ў выніку адмовіліся.